Кніга Ёва, раздзел 20. У адказ сказаў Зафар на Аматыт: «Таму разважанні мае зноў апуджаюць мяне, што разуменне зазяла ўва мне. Павучанне, якім ты мяне папракнуў, я выслухаю, а дух разумення майго адкажа мне. Ці не ведаеш ты гэтага ад пачатку, з часу, калі з'явіўся чалавек на зямлі, што радасць несправядлівых кароткая і весялосць бязбожнікаў быццам імгненне? Калі пыха яго падымецца да неба і галава яго дакранецца да хмар, як гной канчаткова прападзе ён. І якія бачылі яго, спытаюцца: дзе ён? Як сон, што адлятае, ён не знойдзецца, праміне ён, як начное марыва. Вока, якое бачыла яго, ўжо не ўбачыць, і яго месца больш не будзе глядзець на яго. Сыны яго будуць імкнуцца спадабацца ўбогім, і рукі іх аддадуць яму маёмасць яго. Косці яго, што былі поўныя сілы маладосці, разам з ім будуць спаць у парахне. Калі салодкае будзе ў вуснах яго зло, ён схавае яго пад языком сваім. Будзе ён шкадаваць яго, ды не кіне яго, і будзе трымаць у горле сваім. Хлеб яго ва ўлоне яго пераменіцца ў жоўць змяіную знутры. Багацці, якія ён праглынуў, званітуе, і выцягне іх Бог з жывата яго. Піў ён атруту змяіную, і заб'е яго язык гадзюкі. Не ўбачыць ён ручаёў алею, рэк мёду і масла, верне ён здабытак свой, не праглыне яго, не будзе цешыцца з багаццяў ад продажу. Бо, выдаткуючы, ён пакрыўдзіў убогіх, абрабаваў дом, а не збудаваў яго. Ніколі не насычаўся жывот яго, і ў жаданнях сваіх не мог ён здаволіцца. Нічога не заставалася ад спажывання яго, і таму не застанецца нічога з маёмасці яго. Калі ён наесца, цесна яму будзе, і всякая пакута будзе нападаць на яго. Хай напоўніць ён жывот свой, спашле на яго Бог гнеў абурэння свайго і вылье на яго вайну сваю. Будзе ўцякаць ён ад жалезнай зброі ды патрапіць пад медны лук. Страла праб'е цела яго, а маланка печань яго, прыйдуць да яго і апануюць яго жахі. Уся цем раскрытая ў сховішчах яго. Паглыне яго агонь, якога не запальваюць. Будзе знішчаны ён, калі застанецца ў палатцы сваёй. Нябёсы абвесцяць несправядлівасць яго, і зямля паўстане супраць яго. Будзе знішчаны род дому яго, будзе зрынуты ён у дзень гневу Божага. Такая доля чалавека бязбожнага ад Бога, і спадчына, вызначаная яму Господам.